Жылі-былі дзядуля і бабуля. На масле замясілі яны цеста, і атрымаўся калабок. Добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, Яна. Што чытаеш? Добры вечар, Буслік. Прывітанне, сябры. Ой, прабачце, зусім вас не заўважыла за цудоўнай кніжкай. Я пачуў, ты пра калабка чытаеш. Гэта ж казка для самых маленькіх. Зусім не. Цудоўная казка для ўсіх і вельмі павучальная. Калабок паляжаў, паляжаў, ды раптам і пакаціўся. Яначка, можа, мы пагуляем з табой? Прабач, Буслічак, проста я вырашыла перачытаць казку, таму што на навагоднім ранішніку у нас па ёй будзе пастаноўка. І ў мяне роля ліскі. Вось яно што. Можа, ты пачакаеш, пакуль я дачытаю, і мы з табой пагуляем? Давай, тады я пакуль пабудую вежу з кубікаў. Не хвалюйся, перашкаджаць табе не буду. Дзякую, Буслічак, ты сапраўдны сябар. Ай, так, усе словы ведаю. З роллю ліскі у спектаклі я цудоўна спраўлюся. Няма сумненняў. О, Буслік, а ты паспеў такую вежу пабудаваць. Цудоўная архітэктура. Табе сапраўды падабаецца. Яшчэ як! У ёй можа жыць прынцэса. Было б здорава. Толькі мая цацка засталася ў другім пакойчыку. Зараз я прынясу, пачакай хвілінку. О, пачакаю, нясі. Мігам, мігам, мігам. Ай, я і не думаў, што ў мяне так атрымаецца. Ой, гэта так ганарова пабудаваць вежу для прынцэсы. І нічога страшнага, што яна лялечная. Вось, прынцэса будзе жыць у тваёй вежы. Калі яна прынцэса, то павінна, як у казках гаворыцца, жыць на самым высокім паверсе. Трэба яе пасадзіць на самы верх. Так, гэта абавязкова. Зараз так і зробім. Ой, і, ой. Ой, Ай, моя вежа! Ой, прабач, Буслічак, я не спецыяльна. Давай пабудуем новую. Давай, але тая была такой прыгожай. Так. А мы такую ж зробім. Ой, ой, добра, давай будаваць. Ой. Ой, ну вось. Ты таксама гэта бачыш? Дакладна, гэта не тая вежа, што была раней. Не тая. Можа, сіні кубік трэба пераставіць туды, дзе зараз чырвоны? Не, я думаю, там зялёны кубік. А калі жоўты і чырвоны памяняць месцамі? Ай, Буслік, мы ўсё пераблыталі. Не атрымаецца у нас та вежа, што была адразу. Прывітанне, мае гудзелкі-глядзелкі мілыя. Добры вечар, Надзейка чарадзейка. Прывітанне, Надзейка. Такі цудоўны вечар, а ў маіх малых няма настрою. Што за сум лятае ў паветры? Мы будавалі, будавалі вежу, А я яе незнарок зламала. А потым мы вырашылі пабудаваць такую ж. Але не памятаем, якой была тая. Не атрымліваецца нічога. Я ўсё зразумела, але з вежай я вам не дапамагу, бо я не ведаю, як выглядала тая самая першая вежа. А вось вашу памяць мы патрэніруем, каб у наступны раз усё атрымалася. А як можна патрэніраваць памяць? А вельмі проста. Мы будзем з вамі гуляць і трэніраваць вашу памяць. Здорава! Давайце пачынаць. Глядзіце, я ўзяла чатыры прадметы. Кнігу, вось, кубік, машынку і Ляльку. Ага, Глядзіце уважліва і запамінайце, калі ласка. Гэта не цяжка. Я буду прыбіраць прадметы, магчыма, мяняць іх месцамі, а вы павінны адказаць, што змянілася. Добра, Надзейка, мы гатовыя. А калі ў нас не атрымаецца? Не хвалюйся, буслічак, усё атрымаецца. Ну што, паспрабуем? Так, мы гатовы. Так. Паглядзіце уважліва на прадметы, запамінайце, дзе яны знаходзяцца, а потым заплюшчвайце вочкі. Адкрывайце вочкі. Кніжка! Кніжкі, няма кніжкі. Малайцы, якія вы ў мяне уважлівыя. Ну што, паспрабуем яшчэ? Так, давай яшчэ раз. Глядзіце і запамінайце. Так. Так. Усё, запомнілі. Заплюшчвайце вочкі. Так. Адкрывайце вочкі. Што змянілася? Так, ну ўсё было інакш. Так. Буслічак, ну што змянілася? Лялька, лялька? Тут няма лялькі. Правільна, было чатыры прадметы, а засталося тры. Ага. Так, мне здаецца, што ты памяняла месцамі машынку і кубік. Правільна, я памяняла, якія вы ў мяне уважлівыя, малайцы. Ой, і добра ж мы пагулялі. Мы пагулялі, а разам з тым патрэніравалі вашу памяць. Так, трэба будзе сябрам расказаць пра такую гульню. А зараз можна трошкі адпачыць і паглядзець мультфільм. А зараз час мыць тварыкі, чысціць зубкі ды адпраўляцца спаць. І глядзець цікавыя сны. Я пастараюся свой сон запомніць. Дабранач, мае гудзелкі-глядзелкі мілыя. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы.